92 гэта кніга пра падзею, якая не адбылася. Успокойтесь, я прошу успокоиться. Кто за? Перыяд апошняй хвалі нацыянальнага адраджэння для мяне ўвасобіўшы фотаздымку шэсця калёны Беларускага народнага фронту па сонечным цэнтральным праспекце сталіцы раніцай 27 ліпеня 1992 году. Вы зрабілі тое, што мусілі зрабіць, Д'Артаньян. Але, можа быць, вы зрабілі памылку. Уладзімир Новік. Паважаныя дэпутаты, была груба парушана працэдура. Дэпутат Кебіч адсутнічае на месцы, а тым не менш невядомы чалавек прыйшоў і зарэгістраваўся за дэпутата Кебіча. Увогуле, гэта вельмі няпросты выбар для палітыка ісці ва ўладу, якая па сваёй сутнасці супярэчыць тваім ідэйным перакананням. Сяргей Навумчык. Шаноўны старшыня, вы разумееце, тое, што цяпер адбылося, гэта скандал, шум у зале. Але я суцяшаюся тым, што тады, ў 92-м, я зрабіў яго паводле ўласнага сумлення. Што ж, прыемна хоць бы ў гэтым быць падобным да галоўнага героя любімай кнігі дзяцінства. Выступают уже не депутаты. Я понимаю, встреча. О, вопрос, ответ. Калісьці Василь Владимирович Быкаў узяў з мяне слова, што я напішу гісторыю беларускага адраджэння, гісторыю БНФ, і вось так нарадзіўся гэты цыкл «Гады адраджэння». Каштоўнасць гэтай кніжкі ў тым, што яна напісана чалавекам, які сам быў удзельнікам і сведкам усіх падзеяў. Самае цяжкае ў працы над гэтым цыклам, увогуле вось над гэтай кніжкай таксама, гэта аднавіць у сябе адчуванні таго часу. Цэлы год нашай гісторыі, пра які больш нідзе вы не прачытаеце. Аўтар не нейтральны, ён нефармал, БНФ-евец, апазіцыянер, дэмакрат, пацярпелы, герой, удзельнік, зацікаўленая асоба. Всё так. Толькі гэта не мінус, а фарматная дадзенасць. Яе галоўная рыса – неабмежавальнасць, а сумленнасць сведкі, эмоцыя часу, а не яго асадак, не наратыў прафесара, а праўдзівасць летапісца. Хацелася б, каб беларусы, асабліва новае пакаленне, ведалі, што было да іх.